Вітанкі, вітанкі. Зноўку вяртаемся ў лес. Так, бачу, стрым пайшоў. Выдатна. Ой. Дзень 40-ы, дарэчы. Мне, я глядзеў на How Long to Beat, мне казалі, што 40 дзён увогуле хапае, каб прайсці гульню. Але мне, відавочна, не хапіла, таму што я занадта захапляюся эксплорынгам. На 40-й дзень у нас яшчэ толькі напалову даследаваныя балоты, у лепшым выпадку даследаваныя, у лепшым выпадку напалову, таму што відавочна яшчэ ёсць лакацыі, на якія можна заходзіць. Напрыклад, у нас там ёсць падводны праход кудысьці. Жуда якая. Так. Адразу чэкнем, каб працаваў чацік. Працуе, выдатна. Всем вітанкі ад ніндзі. І што мы бачым? У нас ёсць сякера, у нас ёсць пісталет. Колькі у нас прыпасаў? Нармалёва. 2,5 абоймы. Тут мы, здаецца, ўсё адрамантавалі. Здаецца, так. Генер ужо выключылі. Капканы ёсць пастаўленыя на месцы. Бачу. Выдатна. Печ ужо не працуе. І у нас ідзе дождж. Халера, я забыўся пра гэты прышпіл. У нас ідзе дождж. Мы назбіралі 1400, амаль што 1500 рэпутацый. Што з гэткай колькасцю рабіць, я нават не ведаю, калі шчыра. Усё гэта мы назбіралі, аддаўшы бульбу, дарэчы. Мы вось гэтыя пігулкі, здаецца, збіралі. Драўніна у нас ёсць, цвікі таксама ёсць, але давайце на ўсялякі выпадак купім яшчэ. Просто таму, што, у нас да халеры рэпутацыі, трэба неяк яе вытрачаць. Ось перакладзем сюды гэтае. Лядошак 51. І гэта не ўлічваючы 2 палена, якія яшчэ можна перапрацаваць. Пігулкі збіраем на ўсялякі выпадак, няхай будуць. Гэта менавіта хілічыя пігулкі. Гэтыя пігулкі ў нас паляпшаюць дыханне. Гэтыя пігулкі нас хіляць і ад атруты ратуюць. Будзем іх збіраць. Працягваем збіраць набойчыкі. Набойчыкі пакрысе збіраюцца. Можна яшчэ металалом, дарэчы, пакрысе, таму што мы пачалі рэгулярна карыстацца гэтымі самымі капканамі. Давайце металалом таксама закупаць, каб было 2 стакі. Усё ж не ведаю, што рабіць з эмбрыёнам. Яго можна з'есці, але навошта яго есці? Ён хутчэй за ўсё дасць нейкі эфект, але не той, што мы чакаем. Яшчэ трэба знайсці шчыпцы, каб палепшыць варштат. Каб можна было зрабіць вінтоўку паляўнічую. Насамрэч, у нас яна ўжо была. Мы проста ад яе адмовіліся, прадалі. Здаецца, ўсё ж дарма, але што паробіш, зробім яшчэ раз. Так, мапа.
Мы працягнем ісці па гадзіннікавай стрэлцы. Сёння пойдзем у лесапільню. Яшчэ можна будзе зладзіць экспедыцыю ў падводны праход. Насамрэч туды страшна лезці, гэта ж падводны праход, куды ісці. Але там намаляваны верталёт, то бок хутчэй за ўсё там будзе нейкі цікавы лут. Окей, карацей, зараз мы захаваліся, здаецца, ўсё. Давайце яшчэ зазірнем сюды, праверым, каб атрута не распаўзалася ад музыкі. О, ён кажа, што у яго штосьці ёсць для мяне. Мёртвы пацук. Дужа смачныя. Карацей, ён даў мне дохлага пацука. Окей. То бок да яго трэба перыядычна зазіраць? Бо нешта ён аж моцна акцэнтаваў увагу на тым, што каб яго не пакідалі. Шосьці мне здаецца, ўрэшце рэшт ён ператварыцца на нашага ворага. Шосьці мне гэткае здаецца. Так, ну добра. Сёння куды пабяжым? Я насамрэч трэба ісці па гадзіннікавай стрэлцы, але давайце проста ламанемся наўпрост улева. Таму што гэта цэнтральная частка балота, якую мы яшчэ аніяк не даследавалі зусім. Ось проста вось гэтак пойдзем. Дохлая карова. Яма? Мы тут адкапалі скрыню. Тут мы трошкі былі. Так, чаму я, дарэчы, з сякерай хожу? Трошкі незразумела. Сякерай карыстаемся менш? Шо там рыкае? Чалавек-павук. Халера сабе. Гэта яны так размнажаюцца? Стой! Да не гэта націскай! Адпугаць іх. Фух. Дзякуючы таму, што ў нас браня моцная, мы амаль што не пацярпелі ад гэтых скатыняк, я бачу. Але пару раз скочылі міма. І ў нас скончыліся набойчыкі. Матка боская, шо гэта такое? Капец, що тут робіцца, я вам скажу. Так, давайте згрызем одно мясо, тому що мясо дає нам додаткове пересовування, додатковий хіл. І у нас набойчиків нема зусім. Ось зусім.
Просто простое, што тут гэткія моцныя монстры. Яшчэ толькі раніца, а мы ўжо збіраемся памерці. Нябожчык. Капкан гэта добра. Скатыняка якая. Вылазь. Да божухна. Да зарубі яго. Нарэшце. Капец, як цяжка тут жывецца. У нас афіцыйна засталася одна куля. Вітанкі пані Тацяна. Што робіцца ў гэтых балотах? Трэба з'есці грыбочак. Я нагадаю, грыбочкамі мы хілімся. Ну, я, шчыра кажучы, нават не ведаю. Мы кудысьці пайшлі, а навошта мы гэта зрабілі? Таму што я тут літаральна нічога, акром праблем і не бачу. А, вось кудысьці дайшлі. У нейкія праблемы дайшлі. Чуеце? Там хтосьці ёсць. Я бачу нябожчыка. О, бачу скрыню, дарэчы. А што там варушыцца? Гэта... Спадзяюся, гэта нічога страшнага не варушыцца. А, гэта проста галінкі былі. Так. Бочка выбуховая. Яна тут, хутчэй за ўсё, пакладзена не проста так. А каб яе можна было выкарыстаць. А вось і ўваход, дарэчы. Яшчэ адзін ліхтарык знайшлі, выдатна. А вось тое, што тут хата ўся у ледзь жывых чалавеках, мне не падабаецца. Гэта яны стогнуць? Там яшчэ пакойчык, халера. А яны бяспечныя ці не? То бок, здаецца, не кідаюцца, але яны і не выглядаюць як штосьці бяспечнае. У тым сэнсе, што яны гукі непрыемныя робяць. Дзень добры.
А вось дзвер. Заблакавана з іншага боку. Так, што будзем рабіць? Зробім вось гэтак. Гэткія гукі, нібыта яны спяць насамрэч. Але штосьці я не ўпэўнены, што яны спяць. Выбуховыя бочкі стаялі тутака. Можа, яны стаялі, каб іх выбухнуць? Давайте паспрабуем. Да не, не гэтак. Алло. Выбуховыя бочкі. А, ледзь не заступіў у грыб. Так, у нас засталася апошняя куля ў пісталеце. Давайте зробім. Ну там нехта прачнуўся. Ой, штосьці мне не падабаецца. А, гэта харацын. Вы паглядзіце, дарэчы, мы прыцягнулі ягоную увагу, і ён пайшоў там, дзе мы стаялі раней. Гэта прышпільна. Прышпільна, але насамрэч зараз мы туды не пойдзем, таму што трэба рухацца да хаты, бо, па-першае, хутка ноч. Дарэчы, тут, бачыце, пастка. Па-першае, хутка ноч, па-другое, у нас у інвентары няма месца, то бок сюды мы вернемся потым. Дазбяром тое, што не дасабралі. А зараз пакрысе дабяромся дадому. Мы тут, здаецца, ўсіх застрэлілі, таму мусіць быць бяспечна. Гэта не... А, гэта балацянік, якога мы забілі. Асцярожна, спакой. А, это Галінка, напужала мяне Галінка. Тут яшчэ і прайсці не той, каб проста, у тым сэнсе, што, бачце, заваленыя праходы. Натуральны лабірынт з паваленых дрэваў. Спокойно. О. Ша-ша. То бок мы ўжо побач з домам. Штосьці варушыцца? А, гэта корань. Не чапай мяне корань. Не чапайце мяне грыбы. Вітанкі нябожчык. Ты даследаваны.
Моцна вытрацілі набойчыкі. Мне не падабаецца гэтая сітуацыя. А гэта мы, дарэчы, дзе? А гэта мы дзе? Мы прайшлі міма дома. Это ўжо ўваход у гэтую самую, у вёску. Дарэчы, яшчэ пастка. Адкуль яны бяруцца тут? Штосьці я трошки заблукаў. Во. Вось зараз мы дзесьці побач з домам. І... не халеры сабе. Каменчык бліскучы. Раптоўна. І вось мы ў дома. Трошки панерваваўся, але ўрэшце рэшт мы ў дома. Так, усё запраўлена. Набойчыкаў мала. Зато да халеры ножоў, да халеры вось гэтага ўсяго. Дзіўнае мяса ёсць, невядома навошта. Да халеры гарэлкі, капканы. Ставім сабе драбавік. Ну і нібыта мы да ночы добра падрыхтаваныя. Капканы ў нас стаяць, выбуховыя бочкі мы не надта выкарыстоўваем. Ліхтароў ужо аж 2, трэба 1 будзе прадаць. Вечарэе. Выбуховую бочку таксама прадамо. Мінулую ноч мы з дапамогай драбавіка расстралялі аж 5 чалавекаў-павукоў. Гэта было цікавы досвед. Но агулам все прайшло няблага. Дзіўнае мяса мы хутчэй за ўсё не паспеем з'есці. Так, вось яна ператварылася на сапсаваны грыб. Ну і нічога. Яно нам насамрэч пасавала бы ў тым сэнсе, што ноччу яно спатрэбілася б. Але што паробіш? Што паробіш? Поставим ось тут такой капкан. І ўжо трэба пакрысе зачыняцца. Сюды, як і ў мінулы раз, ставім шафу. Сюды. Ну, капкан ставіць не хочацца насамрэч. Капканы будзем ставіць пад гэтыя самыя, пад вокны.
Дзень прайшоў не надта прадуктыўна, мы злазілі толькі вось сюдэма. Затое даведаліся, што вось тут такая літаральна пуста, тут просто да халеры пустое месца, дзе шмат варагоў. Не спадабалася. Але сюды далутаць дакладна трэба будзе схадзіць і пасля гэтага яшчэ вось гэтак прайсціся. Як я разумею, тут у асноўным усё найцікавейшае па перыметру размешчана. А вось тут гэта чыста балоты, на якіх мы будзем пакутаваць. А, халера, дарэчы, пачакайце, і не ўпэўнены. Я трошки забыўся падключыць гук. Але вось гук ужо павярнуўся. Гук ужо мусіць быць на месцы. У запісу зноўку не будзе кавалку гуку. Нязручна гэтак пераскокваць са стрыма на стрым. Але колькі стрыму прайшло, яшчэ толькі паўгадзінкі згубіліся. Вітанкі, дзед Максім. Вітаначкі, як вы сёння ўжо скончылі? Лях, пачалася ноч. Рэкламу паглядзеў. О, гэта значыць, што мне капнуў 1 цэнт. Трошки зарабіў грошкаў сёння. Напулякаўся, аж набрыла нават. Ну дык трэба трошки перыядычна змяняць і стрымы надта буйныя не ладзіць. Ось я для сябе вывеў нармалёвую формулу у тым сэнсе, што найлепшы стрым гэта... Халера, напужала мяне. У капкан патрапіла. Это прыблізна 3 гадзіны. Тады яно не будзе надакучваць. Судзячы па гуку, гэта была сабака ці якая іншая пачвара. Так ці наш капкан спрацаваў, і, магчыма, сюды лезці не будуць. Але, можа, і будуць. Скатыняка. Зноўку чалавекі скалапендры. Дык статыстыку ж яе можна праглядаць кожнага дня. Складанасць сярэдняя. Калі была высокая складанасць, то у мяне былі б дадатковыя жыцці, таму што у нас ужо было 2 эмбрыёны, і мы іх не можам зжэрці, таму што на сярэдняй складанасці яны не надта патрэбныя. Вылазіць зноўку. Лезь, скатыняка. Яшчэ кавалак мяса. Давайте 1 кавалак мяса з'яму. Всім смачна есці. Вітанкі, Тэнчык. Дык, дзед Максім, мне пасля кожнага стрыму прыходзіць справаздача. І я гэтым чынам і гляджу, што як дзе.
змяняецца. Ну то бок гэта не ў рэальным часе, але досыць хутка. Хутка раніца. Глядзім, каб не вылезла яшчэ што-небудзь. Гадзінка засталася. Фух. Вітаначкі Пёрбай. Там няма фінансаў. Фінансаў не ў іншай укладцы паказваюцца. Яны таксама ёсць, але ў іншым меню. Так, дарэчы, як я і казаў, гэты капкан спрацаваў, гэты застаўся на месцы. Выдатна. Гэта была досыць спакойная ноч у параўнанні з той ноччу, калі мы забілі 5 чалавекаў павукоў. Гэта нейкі капец. Добрай раніцы. Так, забяром і паставім новы. Крэселка стаіць, няхай сабе стаіць. Вось гэтак. Прыйшлі на світанку як Гэндальф. Ну так. Ральф за Саурона гуляў. Я бачыў, што ён там рубіўся ў Crusader King мадыфікаваны, але не глядзеў, за каго менавіта. Ось бачце, ён цяпер Саурон. Окей. Не-не-не, гэта мы не перадаем. Мы аддаем табе бочачку, каменьчык бліскучы, ліхтарык вайсковы. Що яшчэ яму можна прадаць? Ім. Іх тут да халеры. Забіраем набойчыкі, забіраем... Што яшчэ? Пігулкі забралі. Зараз разбяромся. 1677 рэпутацыі. Мы моцна ў плюсе, але няма чаго набываць. Калі б ён больш набойчыкаў прыносіў, было б нашмат лепш. Металлолом, гэтыя набойчыкі. Гэтыя набойчыкі. Цяжка акумуляваць набойчыкі, калі яны вось гэткім чынам вытрачаюцца люта. Так, дзіўнае мяса, мабыць, прадамо. Зробім яшчэ з пляшак атрутны газ. Коктейль Молотова, коктейль Молотова. Трэба актыўней, дарэчы, карыстаць коктейль халера Молотова. Вось гэтак. Што яшчэ можна прадаць? Можна прадаць ножа. Нармалёва. Цвікоў у нас да халеры, дрэва да халеры, паліва да халеры. Паліва трэба заліць. У асноўным праблема ў тым, што яны не прыносяць дастаткова набойчыкаў. Боепрыпасаў не хапае. Калі б іх можна было назбіраць трошкі больш, я б тут увогуле ўсё балота разнёс з дробавіка. Ну, таму, собственно, нам і не даюць дастаткова набойчыкаў, каб мы не надта дрэнна сябе паводзілі.
Раніца файная, дождь не ідзе. Наўкол усё даволі спакойна. Сёння пойдзем займацца гэтым харацынам, якога ў мінулы дзень пакінулі. Так, батарэйкі. Ножа зараз прадамо. Пігулкі. Нам броню разбілі? А калі нам броню разбілі? Учора броню разбілі? Танкі лемблюсь. Не. Тут яшчэ да халеры праходзіць насамрэч. Мне разбілі броню, а я нават не заўважыў. Халера. Поставим вось гэтак на 4. На 4 у нас будзе молатаў, запалкі. Не ведаю, навошта я сабраў столькі запалак, трэба частку прадаць. Гэта прадамо, гэта не прадамо, гэта карысная рэч. Ну, у меня зараз праходжанне 35:1:10. То бок увогуле будзе каля 40. Але людзі праходзяць нашмат хутчэй. То бок чыста праз тое, што я шмат эксплорынгам займаюсь, чыста таму яно даўжэй, чым звычайнае праходжанне. Што яшчэ можна набыць? 2000, халера, 2000. А яшчэ ж можна каркас ад пісталета прадаць. У нас жа ж ёсць, калі не памыляюся. Так, каркас пісталета ёсць. Пры тым, што нам яно і не трэба. Была б якая магчымасць вырабляць набойчыкі, было б шыкоўна. Зброю мы рабіць можам, набойчыкі рабіць не можам. Крыўдна? Асабліва з улікам таго, як яны зараз актыўна вытрачаюцца. Давайте, мабыць, рамантанем сякеру. Палепшыць мы што-небудзь можам? Не можам. Сякера цэлая, броня цэлая, пісталет зараджаны. Гэтай ноччу нам нічога не разбілі, усе вокны цэлыя, таму што ў нас былі ў гасцях скалапендры, якія вылазяць з-пад ног. Ну, нібыта окей. Значыцца, зараз пойдзем у госці да харацына. Тым жа шляхом, што і учора, і, дарэчы, прайшоўшы гэткім шляхом, мы упэўнімся, мы дазнаемся, не упэўнімся, мы дазнаемся, ці адраджаюцца варагі. Таму што учора, тут швэндаючыся, мы забілі некалькіх чалавекаў-павукоў і некалькіх балацянікаў. Калі сёння яны будуць тут зноўку, гэта значыць, што яны адраджаюцца. А калі іх тут зараз не будзе, то значыцца, яно робіцца бяспечным пасля таго, як мы зачысцім мясцовасць. О, глядзіце, гэта нейкая хатка. І там хтосьці ёсць. Вау! Каменьчык. Дзякую, каменьчык.
Там хтосьці рыкае. Мінус шабачка. О, няблага. Зноў ж такі, нам гэта ўжо ўсё не патрэбна. Мы ўсё гэта яшчэ ў папярэднім акце, на папярэдніх лакацыях прамацавалі максімальна. Замест набойчыкаў трэба вытрачаць коктейлі Молотова. Вось гэта падазрона выглядае, давайте ў яго кінем. Хтосьці акуратна засунуў у вочы трупу грыбочки. Цікава. Ля, щось я не упевнений, що ми тут учора проходили. Ми, здається, іншим шляхом учора ходили. Так. Блатяник есть. И скрыня есть. Ну, мышапавукоў лепш абмяркоўваць з вечара, таму што тут яшчэ і ўсё гэтак напружана, што я не надта дакладна буду адказваць. Вылазь, скатыняка. Капец на іх набочкаў вытрачаецца. А яшчэ вось гэта іх прышпіл, што яны прымацоўваюць сябе з дапамогай нейкага чагосьці незразумелага. Гэта цікавая халера, у тым сэнсе, што ён яшчэ і атруціўся грыбочкамі, дарэчы. Вось гэтыя харчкі, яны па нам шкоды не робяць, але яны нас прымацоўваюць. То бок яны нас станець. А дзе мы? Во, мы трошкі ніжэй пайшлі. Матка боска! Колькі тут усяго! І ўсё гэта насамрэч патрэбнае. Так, што мы выкінем? Гэта абавязкова забяром на бочкі, забіраць піпец як трэба. Да блін, што цяпер зноўку да хаты бегчы? Каб усё гэта пакласці ў інвентар. А ў нас насамрэч ужо і ва інвентары няма месца, каб усё гэта складваць. Вось балацянік, якога мы учора забілі. І грыбочкі, якія мы учора з'елі. Адпаведна, дзесьці тутака будзе харацын, якога мы учора паклікалі. Вось гэтая хата. Страшно туды лезці.
Але мне цікава, що будзе ў тым пакойчыку. Таму што там пакойчык, які відавочна не дарма літаральна ахраняецца гэтым харацынам. Опа. Ён там ходзіць, ён там тупае. Ён не зрэагаваў на коктейль Молотова. Які ж ён страшны. Пры тым, што мы яго літаральна не бачым. Дзе ён там? Гэта ляжаць гэтыя жэўжыкі. А, вон ён ходзіць. Вось ён пабег да нас. А, іх тут два. Да ты падохнеш ці не? А, там яшчэ вылезлі? Сур'ёзна. А! Скончыліся. Так, колькі іх там? Так. Колькі іх было? 2 ці 1? Ну там мусіць быць штосьці ну дужа карыснае, калі вось гэткая халера гэтае ўсё абараняла. Ідзі сюды. Цябе трэба дабіць, бо ты ж задзяўбеш. А, яно тупае ў хаце? Яно ў хаце тупае. Мне здаецца, я яго бачу. Усё ж таки 2. Не-не-не, секеру бяры. На! Фух! Зарубали. Дзе ў сраку? Які ён упарты, глядзіце, паўзе сабе. Ну і няхай сабе паўзе.
што яны, здаецца, скончыліся. А дзе нябожчыкі? А, гэта ўсе нябожчыкі ператварыліся на харацынаў? Глядзіце, які прышпіл. Усе гэтыя нябожчыкі паператвараліся. А дзверы ўсё яшчэ... Блин. Я быў упэўнены. А, ехалі сабе! Ён без ног дапоўз сюды. Капец. Ідзі ў сраку. Я за табой павярнуся потым. Зараз бяжым да хаты, таму што ўжо трэба да хаты. Мы зноўку вытрацілі да халеры набойчыкаў. Трэба было больш актыўна выкарыстоўваць коктейлі Молотова. Замест таго, каб струляць з пісталета, трэба іх закідваць коктейлямі Молотова. На адкрытай гэткай мясцовасці яно працуе окей. Гэта ў мяне там у доме яно не надта зручна. А тут яно даволі такі окей. Так, я заблукаў. Я зноўку заблукаў. Бяжым. Ля. Колькі тут нябожчыкаў. Сярод гэтага балота да халеры чаго можна знайсці. Якое непрыемнае дрэва. Ага, бачу мёртвага чалавека-павука. А гэта значыць мы дзе? Мы зноўку прыйшлі да вёскі. Да як я кожнага разу прабягаю міма хаты. Кожнага разу одно і тое ж. Панікую і бягу і прабягаю міма хаты. Дарэчы, трэба грыбочкаў бахнуць. Мы іх з'ямо і гэткім чынам пахілімся. Сур'ёзна! Дзікун вылез. Дзе я? Дзе моя хата? Ай, бляха! А, во, я прыбег да хаты. Ваншот по дзікуну. Не халер я моцны стаў. Так, ты, карацей, ляжы тут пад куль. Нам трэба трошки скінуць у інвентар тое, што трэба скінуць у інвентар. Капец, неяк напружана. Ужо хутка вечар. А, цёмна, таму што дождж пайшоў. Я думаю, чаму так дрэнна ўсё стала. Дык пайшоў дождж. Дзякуй за святло, невядомая халера. Так, грыбочак ставім сюды, бярэм у рукі дробовик.
Бярэм апошнюю абойму набойчыкаў на пісталета. Трэба карыстаць коктейлі Молотова, каб эканоміць, каб не вытрачаць аж ось столькі набойчыкаў. Бо гэта нядобра. Так, ну здаецца, ўсё окей. Нягледзячы на паніку, ўсё паспелі. Ить. Фух. Все цалкам зараджана. Яшчэ ўначы мы з'яму кавалак мяса. Таму што вось калі мы біліся з харацынамі, кавалкі мяса нам добра дапамаглі. Кавалкі мяса яны даюць бонус да трываласці і дадатковую броню, умоўна кажучы. То бок скура яна дзервянее і ператвараецца, ну то бок яна менш прапускае пашкоджанняў. Зручная халера. Дуже карысная. Уначы ў нас ідзе дождж. Гэта значыць, што? Гэта значыць, мы не будзем чуць, хто менавіта намагаецца нас загрызці. Гэта дрэнна. Будзем спадзявацца, што нам гэта не надта пашкодзіць. Пайшла, дарэчы, ноч. Сюды лупашацца. Скатынякі. Жарым мяска. Навошта ламаць барыкады? Так, шафу зламалі, ламаюць дзвер. Перадумалі. Ага. Ледзь не спаймалі нас. Гэта было досыць ціха. Капец, колькі крыві ад драбавіка застаецца. Так, ось гэта дрэнна. У нас няма фальшвеераў. Я выклаў фальшвееры. Гэта нейкая цемра, якая распаўсюджваецца і адпаведна забівае. А да ранку яшчэ досыць далёка. Калі што, будзем яе лупашыць паходняй. Калі яна будзе надта распаўсюджвацца.
А яшчэ з яе можа штосьці выскачыць. Я памятаю, што аднойчы на нас адтуль кінулася сабака. Так, у нас скончваецца дзеянне мяса, трэба яшчэ адну зжэрці. Хутка раніца. Спадзяюся, дацягнем. Чё знікла? Усё яшчэ не ведаю, што гэта за яно і якім чынам яно ўплывае. Хутка раніца. 1,5 гадзінкі засталося. Дзверы, дарэчы, цэлыя. Дажылі. 42-й дзень. 42. Хух! О, яшчэ адзін монстр. А, глядзіце, шафу не разбілі, шафу адсунулі. Зараз пойдзем глядзець, ці яна там разламаная, ці што яшчэ з ёй здарылася. А, і дзверы, бачце, адчыненыя. А, і гэтую шафу аж вось сюды адсунула, не халеры сабе. Давайте паглядзім, капканы гэты цэлы. Гэты цэлы, але крэсла адсунулі аж сюды. Цікава. Все поперасоўвалі. Так. Дзень добры. Вось адсюль да нас біліся, але... А, во, шафа амаль што разбітая. Ну, няхай стаіць. Пакуль стаіць, няхай стаіць. Шо паробіш? Трошки разбілі. Гэтая барыкада на месцы. Дзень добры. Дайце мне набойчыкаў. Замест гэта атрымаеце каменьчык. Дрын. Адкуль мы ўзялі паліва? Пігулкі гэтыя таксама няхай будуць. 250. Капец, у нас рэпутацыі сабралося. Рэпутацыі сабралося да халеры, але вытраціць яе ні на што нельга. Яшчэ тканіну можна прадаць, таму што нам тканіна не патрэбная. Яшчэ трэба ўзяць коктейлі Молотава. Коктейлі Молотава трэба нарабіць з запасам, дарэчы. Каб іх можна было раскидваць. Зальем паліва ў генератор. Генератор. Ну і атрымліваецца, у вас трэба набываць яшчэ бутэлькі. Але бутэлькі, глядзіце, таксама іх няшмат. За один раз можна одну набыць.
А гарэлкі няма? Гарэлкі няма. Адпаведна, на коктейлях Молотова таксама не атрымаецца доўга працягнуць. Халера. Што яшчэ можна выкарыстоўваць? Ну, а больш нічога, то бок усё, што працуе ўдалечыню, што можна кідаць і страляць, усё гэта даецца ў невялічкай колькасці для балансу, відавочна. Не-не-не, ты шо? Значыцца, і на коктейлях Молотова мы не працягнем аж дужа доўга. Лямпу ўсё ж трэба з сабой насіць. Трэба хутчэй знайсці шчыпцы, каб зрабіць узятую паляўнічую вінтоўку, каб ужо і гэтыя набойчыкі трошкі вытрачаць, а то яны ўжо закумуляваліся аж надта. А, яшчэ трэба зрабіць адмычак, таму што мы вытрацілі 2. Засталася 1, і цяпер іх вось 3. Адпаведна, можна яшчэ взяць дроту ў іх. Давайте мне дроту. Ну, ўсё адно да халеры рэпутацыі. І няма на што гэтую рэпутацыю вытрачаць. Металловая трубка. О, глядзіце. У нас ёсць магчымасць рабіць дубальтоўкі, якія аднаразовыя фактычна. З 2 труб і металалому ствараецца дубальтоўка, якая страляе 1 раз. Каштуе няшмат, але мы можам ствараць 1 раз у 2 дні. Але гэта ўжо лепш, чым нічога, у тым сэнсе, што раз у 2 дні у нас ёсць гарантаваная зброя. Давайте паспрабуем гэта выкарыстаць. Неяк так, неяк так. Ну, мабыць, ёсць імавернасць. Мы одну такую знаходзілі, але самі карыстацца ёй не спрабавалі пакуль што, таму мы яшчэ не ведаем, як яно страляе. Але, глядзіце, яна досыць сур'ёзная у тым сэнсе, што хутка наводзіцца, хутка і дакладна, але аднаразова. Ну, карацей, мы гэта праверым.
Магчыма, нават сёння, таму што мы зноўку вяртаемся ў тое месца, дзе было да халеры харацынаў. Захоўванне прайшло. Што вось гэта азначае? Вось гэтае месца, гэта што? Штосьці перакрэсленае. Карацей, зноўку ідзем у руіны. Ужо трэці раз. Ну, просто там ёсць штосьці зачыненае. І нам гэтае зачыненае трэба адчыніць. Мы возьмем выбуховую бочку і паспрабуем выбухнуць непасрэдна дзверы унутры памяшкання. Я паспрабаваў разбурыць сцяну, але відавочна гэта была дурная ідэя. Трэба было разбураць не сцяну, а дзвер. Што мне падабаецца, да гэта тое, што калі я не памыляюся, ўсё ж такі ворагі не адраджаюцца. То бок тэарэтычна гэтае балота можна проста ўсё зачысціць, каб яно было бяспечным. Так, не зразумеў. А тут нас не было. А што гэта за... А што гэта за? Нябожчык пусты. Патрэбен ключ. Ты здзекуешся ці што? О! Не ведаю, навошта я працягваю збіраць цвікі. Зараз мы патрэніруемся разбураць дзверы, таму што гэта драўляныя дзверы. А, пачакайце, а калі гэта драўляныя дзверы, дык магчыма... Ну, так можна проста секерай іх вырубаць, алё. Ля я дурны, нешта выдумляў сабе. Можна проста секерай разрубаць. Выбуховыя бочкі, секера руліць. Так, тут мы змагаліся з балацянікам. Тут нябожчык, якога мы не... якога мы далуталі, але ось у скрыні яшчэ штосьці пакінулі. Хіцін... Так, гэта ўсё непатрэбнае нейкае. О! Пастка. Дзе мы? А, нам вышэй, значыцца. Ля, я ж бачыў. Я ж нават бачыў цябе. Ай, у атрутныя грыбы уступіў. А калі я паспеў згубіць браню? Дарэчы. Я заўважыў, што ў мяне зноўку няма брані. А, мяне там гэты дзікун біў. І гэткім чынам збіў усю браню. Халера. Дзе моя дубальтоўка эксперыментальная? Там яшчэ хтосьці ходзіць і рыкае.
Яшчэ адзін харацын. Ну. Слухай, жэўжык, я ж цябе разрубаў. А, ён там яшчэ не адзін. Іх там два, што найменш. Не зразумеў, а чаму іх два? Бляха! А! Да ты уже памрешь ці не? А, гэта ты той недабітак, якога я разваліў на палову. А! Скотыняка якая. Капец, що робіцца. Трэба пахіліцца. Мы зноўку вытрацілі ўсе набойчыкі. Зомби паперлі. Ну так. Нагавіцы парвалі дакладна. Але, здаецца, гэта ўсё. Божух, наколькі ж мы іх тут панарубалі. Давайте з'емо, гэткім чынам зрабіўшы сабе броню. І ідзем сюды, нарэшце зараз адчынім дзвер. Аднаразовую дубальтоўку мы не до конца выкарысталі. Гэта ж дубальтоўка, яна двойчы страляе. У нас ёсць яшчэ адзін стрэл. Вось я, халера, не падумаў. Нябожчык. Давайте гэтую лухту павыкідваем. Гэтыя выбуховыя бочкі, яны больш шкоды мне зробяць, чым ворагу. Так, хтосьці там прорываецца. Бяжым! Шабачка. Да божухна. Усё ў малако. На табе. Сякера руліць. І тут былі толькі шабачкі і ўсё. Просто пакойчык з шабачкамі. Ось гэта файна, мы здабылі набойчыкі да нашай зброі асноўнай. Металалому. І тутака у нас яшчэ адзін вайсковы ліхтарык. Лор свету? О, лор свету тут піпец які цікавы. Глядзі. Здарылася бяда. Здарылася нейкая хвароба. У выніку мясцовасць, дзе здарылася хвароба, абкружылі
вайскоўцы, не даваючы нікому выйсці. І потым вось гэтая анамальная зона, на ёй яшчэ здарылася яшчэ адна бяда. Паехаў глуздам лес. То бок хвароба гэта таксама была параджэннем лесу, просто гэта не адразу зразумелі. Карацей, тут апакаліпсіс лясны. Лес паехаў глуздам, пачаў анамальна разрастацца, паглынаць дарогі і заляваць вёскі, гарады адно ад аднога. Людзі не маглі з гэтым нічога рабіць, намагаліся змагацца з гэтым вайскоўцамі. Вайскоўцы таксама не далі рады. І ў выніку вось мы ў гэткай ізаляванай мясцовасці апынуліся і не ведаем, што з гэтым рабіць. Шукаем выйсце. Мы займаемся тым, што шукаем выйсце з лесу. Гэтыя гукі мне не спадаюцца. Яшчэ нейкія руіны знайшлі сюда, каб цябе воўкі з'елі. Гарэлачку знайшлі. Гэта пакуль што пакінем тут. Яшчэ нябожчык. Да што ж ты будзеш рабіць, колькі тут усялякага карыснага валяецца? О, мы прыбеглі да хаты. Ха-ха, мы прыбеглі да хаты. Хух. Вітанкі, Тымуро. О, 10 стрымаў запар. Грыбы, не, грыбы гэта просто як яшчэ адна частка лесу, яны таксама тут значную ролю граюць, але не асноўную. Здароўкі. Ты тут як? О, ён нам даў мячик для пінг-понгу. Ну гуляйся, гуляйся. А вось тое, што ты мяне атруціў, мне не спадабалася. Хух. Дык калі дубальтоўка пасля стрэлу непрыдатная, дык навошта яна тады застаецца нам у інвентары? Працуем пад стрымчыку, хваляю. Пінаць не толькі яйкі. Тут з гэтым усё піпец як добра. Гульня імерсіўная, то бок тут пінаць можна шмат што. Так, гарэлачка. Лямпу здымем. Рогі нейкія знайшлі. Навошта рогі? Што яны робяць? Паліва ў нас да халеры ўжо, дарэчы. Лязо сякеры. Божухна, колькі тут... Калі б я ведаў, што тут столькі усялякіх цікавых рэчаў можна знайсці, я б у папярэднім акце не намагаўся гэта ўсё збіраць. Таму што ў папярэднім акце, каб назбіраць на лязо сякеры, нам спатрэбілася шмат часу і сіл, таму што яно не тое каб таннае. А тут, бачце, колькі заўгодна і ўсяго усялякага. Так, хітін гэта добра. Зробім сабе броню. Хова. Бронька ёсць. Поставім сабе драбавік нармалёвы.
Металлолому да халеры можна рабіць капканы у значнай колькасці. Давайте, дарэчы, зробім 2 капканы, паставім іх у тых месцах, у якіх мы звычайна не ходзім. Вось тутака, напрыклад. Сюды перыядычна грукаюцца, дык няхай яны грукаюцца у капкан. І яшчэ, ну давайте пад гэтае вакно паставім. Ці ў гэты праход. Не ведаю, у вакно лепш паставім. Выдатна. Рогі вымаем. Паставім сабе сюды. Не, лепш вось гэтак. Раскидывать коктейли Молотова у доме не адчуваецца чымсьці бяспечным. Пігулкі, пігулкі. Ось так, каб быў поўны комплект. Не-не-не, туши. Не там зачыніў. Спадзяюся, да ночы дождж скончыцца, таму што дождж моцна так перашкаджае насамрэч. Падчас дажджу ні халеры не чутна. І не бачна. О, скончыўся, здаецца. Файна скончыўся дождж. Выдатна. Все, запускаем генератор і пачынаем хавацца ў такім выпадку. Шафу суем. Шафу сунем. Все, посунуто. Тут у нас все зафиксовано. Нібыта готовы. Бярем дробовик, чакаем проблем. Наближаецца ноч. Дарэчы, апошнія ночы былі нейкія больш-менш спакойныя, таму хутчэй за ўсё гэтай ноччу нам штосьці непрыемнае лясніца, што-небудзь анамальнае. На папярэдніх лакацыях менавіта анамальныя рэчы, якія не той, каб надта пагражалі жыццю, але ў асноўным пугалі, яны здараліся часцей. А тут да нас у асноўным завітваюць усялякія монстры. Все, ноч пачалася. Рыхтуемся. Слухаем. У першую чаргу слухаем.
Капкан спрацаваў. Здаецца, вось гэты. І здаецца, гэта быў сабака. І цяпер ён сюды лезе. Вау, шо гэта такое? Ау! Шо гэта такое? Не халеры ён нас пакусаў. Нейкі прывідны сабака. Бачылі? Ён быў тэлепартаваўся ці неяк, так? Капканы, дарэчы, спрацавалі, чулі? Давайте яшчэ з'яму гэты кавалак мяса. Каб было больш брані. Таму што гэта толькі сярэдзіна ночы. Шо гэта быў за прывідны сабака такі? Нашмат больш хуткі, нашмат больш спрытны і цвёрды, у тым сэнсе, што ён больш прыняў пашкоджанняў ад мяне. Лапы прыціснула. Ну там добра лапы прыціснула. Дзесьці швэндаецца, я чую. Яшчэ 3 гадзіны да раніцы. І, дарэчы, нам амаль што цалкам разламалі браню. Моя ось гэтая сарочка хіцінавая, ледзь жывая. Яшчэ і набойчыка вытраціў. 2 гадзіны засталося. Дзесьці годзіць, дзесьці рыкае. Сунецца, сунецца, трымаем шафу. Трымаемся. Менш гадзіны засталося. Ты куды полез? І сюды полезлі. 20 хвілін. Ну прынёс, што? Прынёс. Люлей прынёс. Капец, якая напружаная ноч атрымалася. Напружаная, але пры гэтым мы не тое, каб надта пашкодзіліся. Дзвер нам разламалі ўшчэнт. Вокны трошки пашкоджаныя, дзверы трошки пашкоджаныя. Гэтыя вокны цэлыя. Ну, карацей, зараз пойдзем рамантаваць, ставіць капканы. Дарэчы, гэты капкан цэлы, а вось той хутчэй за ўсё спрацаваў. Так, бачыце, спрацаваў. Ёсць. Гэты капкан спрацаваў, гэтая шафа разбітая ўшчэнт. І гэты капкан спрацаваў. Капканы добра папрацавалі гэтай ноччу. Спаць, адпачываць. Тут гэта патлумачана лорам, то бок
на нас лес таксама ўздзейнічае, у выніку чаго мы не адчуваем нічога, ну акром жадання вылезці адсюль. То бок нам не трэба спаць, нам не трэба есці. У гэтым сэнсе все даволі складана. Так, бутэльку набываем, іголкі набываем. Металловую трубку, атрымліваецца, набываем. Металлолом набываем. Подтверждаем. Зараз будзе ремонт. Выкладываем. Гэта таксама сюды. Металлолом сюды. Прадамо газовые баллоны. І выбуховыя бочки, бо яны нейкія не надта патрэбныя. Вайсковы ліхтарык, дарэчы, гэта таксама варта прадаць. Ну так. Гэта трошкі спойлеры, але фактычна гэта так. Тут фішка ў тым, што лес калі паглынуў, ён літаральна паглынуў амаль што ўсіх жывых істот. І ён робіць ад гэтых жывых істот клонаў. І вось гэтыя клоны тут ходзяць, намагаюцца выглядаць як жывыя істоты, але атрымліваецца, вядома, не надта. То бок тут ёсць літаральна вёска, цэлая вёска, дзе жывуць людзі, якія не ведаюць, што яны ўжо не надта людзі. Так, пакладзем гэта сюды, пляшку ператворым на коктейль Молотова. Коктейль Молотова пакладзем сюды. Адмычак хапае. Робім капканчыкі. Капкан, мы, здаецца, 3 вытрацілі. І трэба заліць паліва ў генератор. Генератор, так. Ну, гульня ўвогуле піпец якая палішуцкая, тому што тут лес і балота. Лес і балота асноўныя. Адчуваю сябе нібыта дома. Так, гэты капкан на месцы. Сюды ставім свежы. Ось, осторожно. Трэба ўзяць спачатку адрамантаваць шафу. Бярэм дошкі і цвікі. Рамонт пачынаецца. Дошка, цвікі. Так. Забарыкадаваныя дзверы нармалёва сябе адчуваюць. Шафу рамантуем. Оп, ёсць шафа. Акно давайте забарыкадуем. І пад яго паставім капкана. Яшчэ сюды ж капкан трэба. Слова. І сюди.
Цяпер гэтыя дзверы рамантуем. Вось. І, мабыць, пакладзем... Ці трэба нам вокны рамантаваць? Не, яшчэ пажывуць. У гэтую шафу пакладзем дошкі і цвікі, каб уначы, калі што, можна было барыкадавацца і ўсялякае гэткае рабіць. А чаму у нас слот пусты? Што у нас тут было? Не памятаю, няхай будзе рыдлёўка. Так, на што яшчэ нам вытрачаць рэпутацыю? Батарэйку можна набыць. Набудзем яшчэ фальшвер. Паліва хапае. Можна дроту яшчэ ўзяць. І застужка нам ужо не патрэбная. Давайте пойдзем да варштату, паглядзім, што мы яшчэ ўвогуле можам крафціць. О, мы можам палепшыць сякеру. Большая трываласць. Моцнае лязо мы ўжо усталявалі. Трываласць зброі, большае пашкоджанне. А гэта што, это камяні? Сур'ёзна? У нас немає камянёў? Слухайте, давайте мы наберем камянёў і палепшым сякеру трошки, каб яна больш актыўна рубала наших варагоў. Дошку сюды. Мы можам скрафціць сабе яшчэ адзін пісталет. Навошта гэта рабіць, невядома. Просты драбавік у нас ужо ёсць. Дубальтоўка. Не, мы ўсё ж таки дачакаемся паляпшэння і зробім сабе паляўнічую вінтоўку. Ну і ўсё. І больш, на жаль, мы нічога зрабіць не можам. У нас ёсць лязо для сякеры дадатковае. У нас ёсць мёртвы пацук. Пігулкі гэтыя навошта мне? Гэта мы прадамо. Гэта прадаць, гэта набыць. У нас толькі адзін мотус застаўся. Гэта сюды. Гэта сюды. А навошта я набыў? А, я хацеў вось гэты фальшвер таксама пакласці ў шаф. Каб калі што, сярод начы можна было б дастаць і выкарыстаць. Няхай вось гэтак будзе запас на чорную ноч. Не на чорны дзень, але на чорную ноч. Надвор'е дрэннае, куды ісці ў гэткае надвор'е, шчыра кажучы, не ведаю. А, дарэчы, што можна рабіць з рагамі? У нас ёсць рогі нейкія. Возьмеш рогі? О, можна рогі аддаць гандляру. Дошкі ёсць. Ну давайте набудзем яшчэ цвікі. Яшчэ трошки дошак. І, мабыць, анучак.
Таму што гэта тое, што вытрачаецца рэгулярна, запас бяды не чыніць. У нас яшчэ палены ёсць. І ўвогуле з драўніны тут дужа ўсё добра ў тым сэнсе, што мы сабралі далёка не ўсё, што тут можна сабраць. І плюс тут ёсць яшчэ цэлая лесапілка. То бок, калі што, можна яшчэ больш драўніны прыцягці да хаты. Мёртвыя пацукі яны лікуюць. І ў мяне броня ледзь жывая. Ну, нічога не паробіш. Яшчэ адзін удар яна вытрывае. Давайте глядзець, куды ісці. Тут мы, здаецца, сабралі ўсё. Але тут яшчэ можна пайсці за гэтую хібару. Яшчэ ось тут такая. Блин, тут яшчэ даследаваць і даследаваць. Карацей, яшчэ наступны тыдзень мы так дакладна будзем швэнтаць па гэтых балотах. Ну шо, пойдзем? Возьмем пісталет з апошняй куляй і пасунемся ў балоты. Тут яшчэ побач былі нейкія нябожчыкі, якіх мы не далуталі. Таму глядзім у розныя бакі. Ось, дарэчы, шаша, якая кожнага разу мяне блытае. Я ўжо некалькі разоў па ёй бёг і прабягаў міма хаты. Дарэчы, пастка. Пастка. Асцярожна. Вось гэтыя нябожчыкі. Капкан. Паліва. Пігулкі. Одна запалка. Навошта мне одна запалка? Яшчэ паліва. Руіна. Вау, вось гэтая руіна. Там хтосьці ёсць. Там хтосьці рыкае. Мне не падабаецца. Тут, бачыце, нават генератор ёсць. І вокны забарыкадаваныя. Генератор, дарэчы, ледзь жывы. Давайте мы ў яго зальем трошки паліва, каб нам было менш непакойна. Мы можам сабе дазволіць вытраціць трошки паліва на гэткія патрэбы. Гэта, дарэчы, нейкае буйное памяшканне. А ці тут уваход увогуле? Хто там рыкае?
Бачу грибочки. Бачу нейкія кавалкі мяса. Штосьці мне тут не падабаецца. Бляха. Давайте повесим лямпу на пояс. Калі нас раптам тут заб'юць, яно адносна побач. Ля. А, харацин. Скотыняка якая, а? А! Пашкодзіў. З'емо ягонае мяса, будзе нам замест брані. Поўнае ХП. О, дарэчы, дождж скончыўся. Выдатна. Ёсць яшчэ тут харацыны? О, грибочки. Грибочками таксама можна хіліцца. Гадзіннік. Слухайте, тут даволі утульна. Не, все. Беру свои слова обратно. Это шо? Это ж харацин. Ён кагосьці там жарэ? Мінус харацин. Не, табе ў сраку. Давайте даследуем шафу, пакуль тут не ўсё згарэла. Хоп, рыдлёвачка, хоп. Капец, яны тут зжэрлі, паглядзіце як. Увесь пакойчык у крыві. Грибочки. Ну, чагосьці надта цікавага мы тут не знайшлі насамрэч. Але нармалёва. Лямпа няхай дагарае у нас на поясе. Генератор мы выключим. Звалішча. А вось гэта, дарэчы, лакацыя, якую я сабе трошки праспойлерыў. Фішка ў тым,
Ну, карацей, калі дойдзем, я вам покажу, у чым фішка. Так я ўжо знайшоў звалішча, алё. Вось у чым фішка. Карацей, насамрэч, гэта дужа небяспечная лакацыя, у якой да халеры злых варагоў, але у тым выпадку, калі мы дапамагаем Петрыку, менавіта на звалішча звальваецца ягоная ракета. І гэтая ракета распугвае адсюль усіх варагоў, у выніку чаго мы тут не сустракаем ніякіх небяспечных жэўжыкаў, але сустракаем Петрыка. Бачыце, гэта ягоная ракета, а ўнутры там ён дыміцца. Вось гэткі лёс склаўся ў нашага лётчыка да халеры. І ў выніку, як я разумею, тут ці трошкі бяспечней, ці ўвогуле бяспечна. Матка боская. Ля, якія смачныя набойчыкі тут, така, ой-ой-ой. І бутэлька гарэлкі. Выдатна. Бачыце, як ракета пранеслася. Працяглася праз усю гэтую лакацыю. Што гэта за А? Што мы зараз знойдзем? О, мы знайшлі купу цвікоў, дошкі, 2 капканы. Бляха, іх няма куды пакласці. Што нам выкінуць? Выкінем гэтыя пігулкі. Яны нам усё яшчэ не патрэбныя. Выкінем грыбочкі. Грыбочкі нам таксама не патрэбныя. І давайте далей шукаць. Вось тут яшчэ можна капаць, як я разумею. А, ці трэба па чарзе неяк капаць, таму што тут, глядзіце, была адзнака А. Адпаведна, нам трэба Б знайсці, ці як? Насамрэч, трэба ўжо ў бок хаты думаць. Але давайте яшчэ трошачкі пашвэндаемся. Вось яшчэ, глядзіце, адзнака. Хутчэй ўсё трэба вось... О, бачыце, за алфавітным парадкам трэба. Ля, колькі смачнага. Так, рыдлёўка канкрэтна зараз нам трэба, таму выкідваць яе не будзем. Ля, ой-ой-ой-ой, глядзіце, як файна. Гэта дужа добра. Пляшкі, гэта дужа добра. Дзе там была... Это заберем. Дошки покинем. Бляха, трэба до хаты бегчы. Давайте до хаты. Вось яшчэ. Бо тут копаться и копаться. Давайте спринтанем.
гэтай лакацыі столькі ўсяго карыснага, што я аж не магу. Яно літаральна нам не лезе ў кішэні. Вось мы дома. И прибегли. Палево. Набойчики. Горелка. Бляха, кольки у нас горелки. Так, мы вытратили один коктейль Молотова. Хова. Бутельки пустые. Годинник продамо, рыдлёўка тудема-сюдема, металлолому, пипец скольки. Пігулки. Час яшчэ ёсць. Ля, не стакаецца. Цвікоў. Божух, наколькі у нас цвікоў. Сёння поставім капкан перад асноўнай дзвярру. Калі вось гэткая сітуацыя, то чаму бы і не. Калі у нас аж столькі капканаў. Трошки ты мяне пужаеш перыядычна, я табе скажу. Так, дробовик узять. Не-не-не-не-не, побегали. Я забылся покласти ў кішэню сабе дробовик. Вось так, вось так. Цвікі, металлолом. Вось гэтак. Можна літаральна вось тудака паставіць, каб на ўваходзе гэтых вырадкаў прышчаміла. Нельга спыніцца эксплорыць. Проста столькі усялякага смачнага ў балозе знаходзіцца, што проста не магу спыніцца. Трэба будзе яшчэ завітаць да павукоў, таму што ў нас скончыўся хіцін, мы не можам сабе зрабіць броню. Берем дошкі, цвікі, барыкадуем. Таму што, а чаму бы і не. І сунем шафу. Ну, давайте яшчэ, мабыць, гэта крэсла пасунем сюды, а вось сюды мы поставім яшчэ аднаго капкана. О, вітанкі Рудзі, вітанкі Ралев, вітаначкі рэйдеры. Вы прыйшлі якраз на найцікавейшую частку. Мы зараз трымаем абарону, таму што набліжаецца ноч. Вітанкі Ціртхе. Вітаначкі, вітаначкі Янчык. Дзякую. Зараз яшчэ вось гэтак бахнем. Бэм. Вітанкі ўсе на месцы. Адразу жэрці. Шосьці зялёнае, у нас зялёны банан.
Прагадалі з Рудзі. Пастукуем з магільчыкам. Ну, зараз ноч, зараз тут будзе непрыемна. Добра, добра, не чапаем смаколікі. Чуеце? Ужо хтосьці крочыць. Ужо хтосьці за вокнамі швэндаецца. Зараз слухаем, уважліва слухаем, таму што ў гэтай гульні галаўнейшае гэта слухаць. Асабліва ўначы. О, спрацаваў капкан. Вунь там, пастаўлены за гэтай барыкадай. Дарэчы, шафа разламаная, халера. Шо там такое? Гэта шо за гук? О! Да нас ужо ломяцца. Гэта харацын. І ён яшчэ жывы. А, божухна, шо гэта такое? Ты падох ці не? Не, вось цяпер падох. Шо гэта за фальшвір? Жарэм кавалачак мяса. Барыкадуем в окно хутенько. А скатыняка таксама патрапіў у капкан і трошки перадумаў. Гульня гэткая, гэта Дарквуд, гэта сімулятор палескага балота. Калі ты ўдзень швэндаешся ў пошуках рэсурсаў, а ўначы на сваёй уласнай базе абараняешся ад хтанічных жэўжыкаў. Тыповае палессе, я вам кажу, як палешук. Во, ухваляю. То бок палешукам тут усё знаёмае, усё прыемнае. Так. Там таксама хтосьці патрапіў у капкан і разбіў мне шафу, хутчэй за ўсё. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Гэта дрэнна. Не павялічвайся, калі ласка. Хутка раніца, яшчэ 1,5 гадзінкі засталося. Яшчэ гадзіну. Ля разрастаецца, скатыняка. Трываем, трываем, трываем. Фух, дожили. Гульня ў Польшы адбываецца мусор. Это літаральна Палессе. Падляшша гэта, ну, таксама Палессе. Дэманы ў надпрыродным. У надпрыродным і блізка не гэткія дэманы. Тут увогуле гульня моцна прапітаная, ведаеце, гэтая нібыта хрысціянская, але насамрэч паганская. Вось, напрыклад, я вам зараз пакажу прадметы, якія ў мяне літаральна проста ў кішэні ляжаць. Тут да халеры ностальгічнага і да халеры хтанічнага. Вось, давайте глядзець. Пластмасавая курка, якая ў мяне была ў дзяцінстве, я памятаю гэткую.
Так, гэта кніжка пра грыбочки, цыгареты, нататка, часопіс пра аўтамабілі, сукенка, дзіўная скрынька. Во, гэткія лялікі таксама ва ўсіх былі. Паганшчын, піпец колькі. Вось, напрыклад, крыжык. І гэта крыжык нумар 1. Далей гартаем. Крыжык. Таксама крыжык. Крыжык нумар 2. І вось яшчэ крыжык. Грыбочны крыжык. То бок я калі апісваю Дарквуд, гэта славянскае вуду. У тым сэнсе, што вуду гэта спалучэнне афрыканскага і хрысціянскага каталіцкага. А вось гэта ў нас спалучэнне нашай паганшчыны і хрысціянскага вось гэта праваслаўнага. «83 год. Тут піпец колькі настальгічна, ўсё супер пазнаецца. Во, ось яшчэ хтанічна-паганская выпраўленая ікона. Так, ну гэта галава адрубленая, гэта не звяртаем увагі. Набойчык несапраўдны. Во, ось нават гэткая ёсць. Нават халера гэткая ёсць. І нават гэткая ёсць. Трошкі зацэнзураная, але. Так, нам цяпер трэба тут навесці парадак. Гэтае крэсла перацягнуць на месца. Зараз мы будзем ўсё рамантаваць, усё ставіць на месца, каб падрыхтавацца да наступнай ночы. Акно, дарэчы, разбітае. Вакенца трэба будзе нанова. Так, бачу, што капкан спрацаваў, гэты капкан таксама спрацаваў. Лямпу пасунем у кут. Ось гэтак. Гэтая барыкада адчувае сябе нармалёва. Ось так. І лямпы падапрэм. Оп. Всё, барыкада ёсць. Шафу адсунем. Шафа напалову разламаная. Але гэта калі глядзець песімістычна. Калі глядзець аптымістычна, яна напалову цэлая. Гэты капкан таксама спрацаваў. А шафа... шафу просто адсунулі. Гэтую шафу адкінулі. Так, збярэм металалом з капканаў. Той капкан таксама спрацаваў. Ну, відавочна, яны тут моцна прайшліся. Эць. Зараз мы зробім новых. Тут такая, як у нас справы. Эць. Гэты капкан спрацаваў. І вось гэты спрацаваў. І тут яшчэ і в акно разбілі.
Капец. Усе нашыя пасткі яны сабралі. Літаральна ўсё. Дзень добры, шаноўныя, гэта ў нас гандляры. Яны прыходзяць да нас кожны ранак, і кожнага ранку мы ў іх набываем важныя рэчы. Так, металлолом... Не, металлолом браць не будзем. Яшчэ вось гэта возьмем. А, не, трэба металлолом, таму што сёння мы робім дубальтовачку. Нармалёвыя гандляры. У іх, дарэчы, тут даволі глыбокі лор. Я яго зачапіў у інтэрнетах, але каб арганічна ў гульні я яшчэ нічога не знаходзіў, таму вам распавядаць не буду. Так, трэба прадаць тканіну. Перакладаем набойчыкі. Набойчыкі. Мёртвага пацука. Давайте з'емо. Мёртвы пацук хіліць, як я і думаў. І даволі, дарэчы, добра хіліць. Цікава. Гэта трэба запамятаць. Так, набойчыкі складзем сюды. Цвікі. Цвікі возьмем з сабой. Методыка тут увогуле да халеры глыбокая гульня ў сэнсе падрыхтоўкі усялякага. Тут можна тактыкі, стратэгіі ладзіць супер лёгка. Так, я з'еў пацука арэгана. Гэта ў нас лічыцца як штосьці зялёнае. Так, кладзем... А, нам трэба в акно забарыкадаваць. Гэтае в акно свежае, гэта в акно таксама нармалёвае, гэта дзвер напалову разбітая. Гэтая шафа напалову разбітая. Ну нічога. Всё будзе добра. Давайте з'емо яшчэ одну дошку. Каб яна месца не займала, і ўсё будзе окей. Дарэчы, калі хто не ведаў, у гэтай гульні перкі таксама хтанічныя, таксама адпаведныя. То бок я літаральна прамацаваў сабе, бачце, апетыт. Я магу і есці, і гэткім чынам хіліцца драўніну. То бок я бачу дошку, я яе магу зжэрці і гэткім чынам пахіліцца. Я бачу калоду. Просто лёгка. І я перыядычна забываюся, што я яшчэ магу рабіцца нябачна на 30 секунд. Шаноўныя, я вам на продаж прынёс 2 тканіны і файны гадзіннік. Забірайце. Пігулкі давайте гэтыя набываць. І батарэйкі. Зелёнага драўлянага пацука. Ізі. Калі б гэткі быў, проста ізі мог бы яго зжэрці. Так, таксама робім сабе аднаразовую дубальтоўку. Вось гэтак. А нармалёвы драбавік пакідаем у дома. І капканчыкі. Нам трэба колькі? Раз, два, тры, 4 капканы. Зробім 5.
Просто таму, што ў нас да халеры рэсурсаў. Трэба гэтыя рэсурсы кудысьці вытрачаць. Так. Пайшлі ставіць пад гэтае в акно. Оп. Пад гэтую дзвер. Оба. Пад гэтае в акно. І пад гэтае в акно. Выдатна. І яшчэ адзін капканчык будзем перыядычна ставіць вось сюды, таму што тут ён таксама рэгулярна спрацоўвае. Давайте пакладзем яго вось у гэтую шафу, каб было прасцей іх тудэма-сюдэма солкаць. Так, пігулкі, батарэйка перакладзем. У нас яшчэ... Нам трэба знайсці павукоў, каб здабыць з іх хітын, каб зрабіць сабе броню. У нас скончылася броня. Так, батарэйка, пігулка. Усё яшчэ да халеры металалому. Усё яшчэ да халеры пляшак, каб рабіць коктейлі Молотова. Гэта добра. І возьмем з сабой паход на ўсялякі выпадак. Яшчэ, магчыма, варта набыць дошак, таму што апошнім часам яны неяк актыўна скончваюцца. Хоба. Оба. О, выдатна. Так, нам трэба адрамантаваць рыдлёўку. Таму што сёння мы зноўку пойдзем на сметнік. Генератор выключыць забыўся. Пойдзем на сметнік, працягваць шукаць там усялякае карыснае. Гэта ты гэтыя гукі робіш? О, нам далі яшчэ аднаго мёртвага пацука. Дзякуй, дзякуй, музыка. Гэта, дарэчы, музыка. Прышпільны мясцовы жыхар. Я ўсё баюся, што ён аднойчы паедзе глуздам і будзе мяне намагацца забіць. Але пакуль што не намагаецца, таму няхай яно гэтак і застаецца. Мёртвыя пацукі, як мы даведаліся, карысныя, таму што яны хіляць павольна, але доўга. То бок яны пакрысе доўгі час аднаўляюць здароўе. Так, вось сюды нам у сметнік. Пералезлі праз плот, пабеглі далей. Всё, спакойная, прыемная музыка скончылася. Таму што мы выйшлі з нашай хаты на пошукі прыгод. Нябожчыкі, нябожчыкі, добрай раніцы. Мапа, гэта выпадкова атрымалася мапа Беларусі. Тут мапа генеруецца пад кожнае праходжанне асобна, каб усе ўсялякія
рэчы, якія трэба адшукаць, не ляжалі на адных і тых жа месцах. Калі будзе выхад з лесу, ну вось мы зараз даследуем гэтае балота і пасля гэтага будзем выбірацца. А, дарэчы, арыгана. Глядзі, каго мы знайшлі. Оба! Што вы тут бачыце? Вы бачыце ракету, якую пабудаваў у лесе хлопчык на імя Петрык і даляцеў аж сюды. У выніку чаго на гэтым сметніку раптоўна стала больш бяспечна. Вітанкі, Эль-Паўлік. Так, давайте працягваць лутаць. Божух, наколькі тут файнага усялякага. Тут мы забралі ўсё. Петрык даляцеў сюды. Не з'елі Петрык. Знайшлі Петрыка, ён на ракете даляцеў да сметніка і памёр на ім. Так, у латынскім алфавіце пасля H што ідзе? Ай. А. Мы пропустили Д. Яшчэ дзве кучы. Капаем. Дзякую, Эль-Паўлік. Табе поспехаў на працы. Знайшлі яшчэ рогі. Все вітанкі ад ніндзі, дарэчы. Мотуз. Рыдлёўкі хапае на дзве ямы. О! І вось мы, здаецца, знайшлі тое, што у асноўным мы шукалі. Мы знайшлі дэталі ад кампрэсара. У нас побач з хатай стаіць кампрэсар, але зламаны. І вось цяпер мы можам яго адрамантаваць. Выдатна. Дарэчы, грыбочак трэба з'есці, таму што нас трошки пашкодзіла, калі мы зазіралі да музыкі. Ну шо, здаецца, мы усю сметніцу абшукалі. Тое, што трэба, мы дакладна знайшлі. Гэты нябожчык таксама абшуканы. Можа яшчэ што тут знойдзецца? Давайте паглядзім. Не, гэта ўжо пайшло балота, гэта ўжо не сметнік. Возьмем у руки пісталет. Бачу нябожчыкаў. Мы тут былі? А, глядзіце, мы тут не былі. А, нас папярэджвалі, што у гэтую хату лепш не лезці, бо гэта нейкае небяспечнае месца. Але што вы сабе думаеце, вядома, мы палезем. Калі знойдзем як. Таму мы палезем, абсолютно. О, халера, грыбны чалавек. Ідзі адсюль. А, вось, дарэчы, знайшлі праход. Дзякуючы грыбному чалавеку мы знайшлі праход. Грыбны чалавек выбухнуў. Дзякуй табе, грыбны чалавек. Гэта мы выкінем, а гэта падбяром. Дзіўнае мяса, яно карыснае. Так, тут нейкія халера пячоры.
Яшчэ нейкі лабірынт мы знайшлі. Да шо ж ты будзеш рабіць? Не, з улікам таго, колькі мы луту панасабралі, трэба ісці да хаты. Ох, матка боская. Нешта тут да халеры атручанае. Давайте паспрабуем паходней гэта ўсё разагнаць. Ці хопіць нам? Я бачу скрыньку. Хоба! Дайшлі да скрынькі. А божухна. Выглядае смачна, але нам няма куды гэта пакласці. Што тут найбольш карысна? Мабыць, пігулкі. Кішэнькі як дыск С. Божухна, якое бясконца дакладнае параўнанне рэгана. Так, гэта зноўку сметнік. Так, здаецца, гэта зноўку сметнік. Пабеглі да хаты. Трэба з кішэнік усё гэта выкінуць. Вітанкі, Петрык. Грыбочкі. Грыбочкі мы ўжо нават не збіраем, таму што нагадаю, што мы прамацаваліся ў гэтай гульні максімальна і больш сабе нічога ўкалоць не можам. Ох, матка боска. Так, туды мы не пойдзем. Там нейкі дзікун рабіў штосьці нядобрае. А дзе мы? Штосьці, здаецца, мы трошки заблукалі. Што насамрэч абсалютна не дзіўна. Тут гэта робіцца супер лёгка. А, во. Мы побач з хатай. Я памятаю гэтую яму. Вось мы і дома. Гандляры ўжо пайшлі. А нам трэба зрабіць што? А, нам трэба адрамантаваць кампрэсар. Кампрэсар. Не, это генератор, а компрессор у нас ось тутака. Вітанкі, компрессор. Хова. З дапамогай гэтага кампрэсара я магу напаўняць пустыя кіслародныя балоны. Гэта каб рабіць пасткі. Так, і застужку. Бляха, і застужка не стакаецца, зашмат і застужкі. Лязо сякеры, дошкі, рогі, мотус. Бляха, мотус. Чаму мотус па 2 стакаецца? Гэтага недастаткова. Металлолом, анучы. Капец, мы налутали столькі, што не лезе ў кішэні ўсё. Навошта? Я ж кажу. Тут ось можна рабіць выбуховыя бочкі, а можна балоны рабіць. І тое, яно выбухае, калі па яму стрэліць, і гэткім чынам можна забіць аж адразу некалькі моцных ворагаў. Не халер мы паналуталі.
Вось адзінае, што мяне трошки напружвае, тут сказано, што дзіўнае мяса прыдатнае да прыгатавання. А як гатаваць у гэтай гульні мы не ведаем. Калі б тут яшчэ была кулінарыя, мне піпец як спадабалася, таму што тут інгрэдыентаў да халеры, усялякія грыбы, усялякае рознае мяса. Вось тут у нас літаральна эмбрыён ляжыць. Які супец з яго зварыць, я думаю, было б файна. Але гатавання, на жаль, не дадалі. Так, адрамантуем нашу рыдлёвачку. Не сказано, что придатная для ежи. Ну, так само, правда. Тонкий нюанс. А мы збіраліся яшчэ набыць трубку, каб палепшыць сякеру. Карацей, вось зараз ноч перажывем, і ў гандляра абавязкова набудзем металёвую трубку, каб палепшыць сякеру. Нажы, мабыць, трэба будзе прадаць. Тканіны высокай якасці да халеры, і пры гэтым у нас ужо ўсё прамацавана. Шкада, што нельга інвентар яшчэ больш расшырыць. Аж дужа шкада. Так. Пачынаем рыхтавацца да ночы. Бярем набойчыкі да дробавіка. Набойчыкі да пісталета ўжо ёсць. Антыдот мы прадамо насамрэч. Вось цяпер на гэтым этапе гульні антыдот ужо дакладна не патрэбны, таму што раней можна было б лікавацца ад атруты, але зараз мы ў якасці лекаў выкарыстоўваем пігулкі. А пігулкі яны і хіляць, і лікуюць ад атруты. Батарэйкі ў дастатковай колькасці. І застужкі да халеры. Лязо, каркас, все гэта трэба насамрэч прадаць, каб яно не за... У нас 2 лязаць сякер, 2? Капец. Все гэта трэба папрадаваць, таму што ну літаральна не лезе ў нашу скрыню. Дзверы зачыняем. Капканы на месцы. Ніхто да нас у дзень не заходзіў. Што гэта за халера? Я ўсё яшчэ не ведаю. Яна перыядычна ззяе, а перыядычна не ззяе. Вось ещё што я ведаю. Можа зрабіцца чалавекам рукі сякеры. Ды лёгка насамрэч. Я б сказаў, ізі. Давайте яшчэ сюды мы пакуль што капкан не паставілі. Возьмем дошкі з цвікамі і там яшчэ вакенца гэтае заб'ем. Таму што яно ў нас мінулай ноччу разбілася. Выдатна. Гэтыя дзверы ўсё яшчэ забарыкадаваныя. Ніхто іх не спадобіўся разбіць. Капканчык. Трэба зрабіць яшчэ капкан і паставіць ось сюды. Капкан. Замест коктейлю Молотова.
Хоч насамрэч адсюль ніколі сюды не ідуць, адразу ідуць сюды. Давайте вось сюды лепш паставім капкан. Ось гэткім чынам. Сам я тут хожу рэдка, таму няхай тут будуць капканы. Выдатна. Каб не дарма у нас было столькі металлолому. А дзе ліхтарык? Я шо, ліхтарык выкраў? Выклаў. А куды я падзеў ліхтарык? Мабыць, у шафу. Так, у шафе ляжыць скатыняка. Дарэчы, шафу трэба пасунуць, каб яна роўна да дзвярэй пасунулася, калі трэба будзе. А, дарэчы, ўжо трэба хавацца. Не, не рады я. Ось так. Дзверы зачыняем. Барыкадуем. І сунем шафу. Дошки заберем. Все, нібыта падрыхтаваліся. Трымаем у руках дробовик і чакаем праблем. Чарговая ноч у Палессі. Дарэчы, уначы час ідзе хутчэй, чым у дзень, прыблізна ў 2 разы. Ці ў 4 нават. І гэта насамрэч добра, таму што калі б ночы былі гэткія ж працяглыя, як і дзень, то было б непрыемненька. Пачалося. Гэта хтосьці лупашыцца вось у тое вакно. А вось хтосьці патрапіў у капкан. Вось тут, так здаецца. Звонку ходзяць сабакі. Хтосьці яшчэ ў капкан патрапіў. Капканы вясёлыя. Мне падабаецца. Ой, павукі полезлі. З іншага боку, павукі гэта добра. Таму што нам патрэбен хітын, каб зрабіць броню. Хто там рыкае? Яшчэ капкан спрацаваў.
Павукі, яны звычайна з'яўляюцца... Во, я чую, што ён з'явіўся і ў іншым месцы. І гэта значыць, што ў ранку трэба будзе взяць паходню і пачысціць хату. Таму што павукі, калі іх не забіць адразу, яны разліваюць па хаце атруту, як мы гэта ўжо даведаліся. То бок літаральна. Ад іх па ўсёй хаце распаўсюджваюцца атрутныя аблокі, атрутныя калюжыны. Хутка, дарэчы, раніца. Гэтая ноч даволі спакойная ў параўнанні з папярэдняй. О, павукі зніклі, выдатна. Што там адбываецца? А, во, я бачу, як атрута вылазіць з-пад сцяны. Да што там робіцца? Хтосьці ломіцца ў дзвер? Я так разумею, ось тую шафу разбілі. Што пад гэтым? Калі мы спім, дык мы ж не спім. Мы не адчуваем патрэбы ў сне і ў ежы. Гэтая ноч атрымалася спакойная. Хух, дарэчы, 45-я. 45-я ноч. Ну, пойдзем глядзець, што нам варагі панарабілі ўначы. Дакладна там разлітая атрута цяпер. Зараз паглядзім, наколькі ўсё дрэнна. Капец, што робіцца. Ох, матка боская, і тутака. А як асюль цяпер выйти? Ай, фу. Заляпаліся трошки. Добрая раніца, шаноўныя. Давайте нам стандартны набор. Набойчыкі. Набойчыкі, і там паглядзім. Не хапае месца, халера. Тады забірайце ўзятую ухту. Так. Крафтім сабе броньку. Дробовик выкладываем. Гэты набойчик перакладываем. Вось так, вось так. Дошки-цвікі. Грибочок. Пойдзе на продаж. Ось так, ось так. Возьмем дошек с собой и цвіку с собой. Рыдлёўка адрамантаваная. Ну і вядома, трэба зараз капканаў будзе нарабіць, каб тое, што мы што ўначы спрацавала, каб ўсё гэтае прадаць. У нас ужо 3000 рэпутацыі у гэтага гандляра. 3 халера тысячы. Дарэчы, давайте набудзем паліва і наробім з яго паходняў, каб пачысціць усю атруту, якая зараз па дому разлітае.
Ставим сюда. Ой, гидота. Это мое вока. Оп, почистили. Тут есть что? Мне здається, нема. Доброї раніці. Ти там як? Ля, як хутка там забиває. Штось поесці. Музыка просіць у нас чагосьці поесці. Що йому можна даць? Давайте пошукаем штосьці. Ну, насамрэч, можна было б яму даць пацука, якога ён нам даў. Побачым, калі ён возьме, дарэчы. Таму што не факт. Так, гэты капкан... Окей, гэты капкан спрацаваў. Гэты капкан спрацаваў. Гэты спрацаваў. А гэты, дарэчы, не спрацаваў. То бок до нас заходзілі... Ай-яй-яй-яй-яй. І гэты капкан таксама спрацаваў. Хе-хе-хе. Капец. Задумаўся трошки. Працягваем чысціць хату. Оп, пачысцілі ўсё, здаецца. Вось гэтае вакно разбілі. Гэтую барыкаду не чапалі. Секеру на месца, пойдзем рабіць капканы. Раз, два, три, чатыры. Давайте яшчэ адзін зробім. Трэба ось зазірнуць сюды, пахіліцца. Таму што мы самапашкодзіліся моцна. Пабегла дадому. О, віншую. У арыганы скончылася пятніца. Спадзяюся, усе паспяхова перажылі гэты жах, гэты працоўны тыдзень. Цяпер можна адпачываць. Под гэтае вакно поставим. Под гэтае вакно. І яшчэ адзін капканчык. Вон под гэтае вакно. Яго мы спачатку забарыкадуем. Кожнага разу яны сюды намагаюцца ўлезці, нягледзячы на тое, што я забарыкадаваўся ў іншым месцы. Ну і няхай сабе лезуць.
Няхай сабе трапляюць у капканы мае. Хе-хе-хе. О, дарэчы, трэба заліць паліва у генератор. Ён амаль што пусты. Ну, ось так. Нібыта ўсе ранкавыя справы зроблены. Можна займацца больш важнымі. Покладзем сюды дошкі. Ось так. Памацаем печ, каб захаванне прайшло. І зараз пойдзем паглядзім, каго можна рэйдануць. На сёння нам балотаў хопіць. Выдатная гульня, і я нават задаволены, што яна не надта актыўна скончваецца. А, рэйдануць, дарэчы, няма каго. У нас трошкі перапыначак у нашым белтвічоўскім вяшчанні, як я разумею. Тады сустрэнемся ўжо ўвечары. Я нагадаю, што ўвечары стрым будзе, як заўжды, будзем маляваць. Гэта ў нас зараз адбываецца дзённыя стрымы, якія трошкі не за планам, то бок. Просто таму, што трэба дапрайсці гэтую гульню, я іх раблю. Раней 11 не скончваеш, ну, я ж кажу, увечары пачнем, як заўжды, і не скончым раней 11. Рэйдануць няма каго, на жаль, таму просто зараз скончым стрым. Дзякуй за тое, што глядзелі, і да пабачэння праз 4 гадзіны.